Сардэчна вітаю вас, дарагія сяброўкі і шаноўныя сябры. Я Лявон Вольскі, а гэта праграма «Шыльды» пра вуліцы нашых гарадоў і пра людзей, чыімі імёнамі названы гэтыя вуліцы. На скрыжаванні гарадскіх раёнаў паміж цэнтрам і спальнікамі, па-за адміністрацыйнымі будынкамі ды шчыльна заселенымі шматпавярховікамі, стаілася невысокая, несучасная, я б нават сказаў, архаічная вуліца. Гэта вуліца Мініна. Мінін, Казьма Мінін, Сімібаяршчына, Ілжадзмітры. Глыбокі палітычны крызіс маскоўскага княства. Частка вярхоў аддае перавагу заходнім каштоўнасцям і прагне рухацца па гэтым шляху. Іншая частка прагне працягваць рух у рэчышчы асаблівага шляху. Празаходнікі запрашаюць у Крэмль абмежаваны вайсковы кантынгент з Вялікага княства Літоўскага і Рэчы Паспалітай, каб падмацаваць свае пазіцыі. Казьма Мінін – нацыянальны герой рускага народу, кіраўнік земскага апаўчэння 1611-12 гадоў. Казьма працаваў у Ніжнім Новгарадзе мясніком, меў сваю крамку, але неўзабаве падчас маскоўскага палітычнага крызісу выявіў здольнасці спачатку вайскоўца, а потым і арганізатара. Мінін абвясціў збор сродку дзеля фармавання войска, якое мусіла выгнаць з Масквы абмежаваны кантынгент нашых продкаў, жаўнераў Рэчы Паспалітай і княства Літоўскага. Казьма Мінін нарадзіўся прыкладна ў канцы 1560-х гадоў. Паходзіў з татарскага роду, бацька яго быў саліварам. Сам Казьма пачаў паспяхова займацца гандлем мясам у пачатку 17-га стагоддзя. Меў сваю краму і паспяховы, так бы мовіць, бізнес. У 1608-1609-х гадах Мінін прымкнуў да першага ўсенароднага апаўчэння, дзе здабыў славу і сувязі. Пасля паражэння першага ўсенароднага апаўчэння Мінін вяртаецца ў Ніжні Новгарад і становіцца земскім старастай, узначальвае падрыхтоўку да новага паходу на Маскву. На пасаду вайсковага кіраўніка новага паходу жыхары Ніжняга Новгарада абіраюць Дмітрыя Пажарскага. Урэшце, пасля фармавання вялікага войску, Казьма Мінін у калабарацыі з князем Пажарскім уваходзяць у Маскву. І 4 лістапада 1612 году мінінска-пажарскае апалчэнне штурмам узяло ўмацаваны раён Масквы Кітай-горад. Улетку 1612 года гарнізон палякаў у Маскве апынуўся ў аблозе. На дапамогу яму выйшлі войскі караля Жагімонта IV і каралевіча Уладзіслава. Напрыканцы жніўня 1612 года 12-тысячнае войска гетмана Хаткевіча сутыкаецца з 10-тысячным войскам Мініна і Пажарскага у бітве на Дзівічым полі. Войска гетмана Хаткевіча пацярпела паразу і вымушана было адступіць да мяжы. Гарнізон польскага войска ў Маскве астаўся сам-насам і вымушаны быў капітуляваць 4 лістапада. Пасля перамогі другога народнага апаўчэння Казьма Мінін працягвае актыўна прымаць удзел у грамадскім і палітычным жыцці да сваёй смерці ў 1616 годзе. У 1617-18 годах адбываецца апошняя спроба паходу войскаў Рэчы Паспалітай на Маскву, якая скончылася падпісаннем Дэўлінскага перамір'я ў 1619 годзе. Дзіўна, што ў беларускай сталіцы ёсць вуліца імя расейскага героя, які змагаўся з вайскоўцамі вялікага княства Літоўскага нашай тагачаснай дзяржавы. Але паглядзіце, якая яна гэта вуліца! Як наўмысна расійскаму герою аддалі такую вуліцу, на якой час нібыта спыніўся, і ты міжволі перасоўваешся ў недагледжаны і зняверыныя 80-е. Наколькі я разумею, тут нават і ў кожным доме ёсць прыбіральня. Алена, распавядзіце, калі ласка. Мы пра вуліцу Мініна пачынаем, так? Пра вуліцу Мініна. Што такое асаблівага гэтай вуліцы і наогул усёй гэтай тэрыторыі? Ось Мініна, Кавалеўская, там Папова. Па кропельцы пачынала збіраць інфармацыю, і першую такую цікавасць у мяне да раёна
якби пробудзіў Міхала Непадыстаў, які сказаў, што сюды прыводзіў нават сваіх сяброў, якія прыязджалі там з Польшы ці іншых краін, бо яму вельмі падабаўся гэты раён. І гэта таксама так мяне падштурхнула да вывучэння. Другім такім крокам была, калі тут была нейкая мясцовая разборка, і я запытала, ці трэба выклікаць тут міліцыю, але мне сказалі: "Не, тут гэтыя мясцовыя біржаўскія, яны не паб'юцца". Я запытала. Яны просто крычалі і не біліся? Ну так, я сказала, што значыць біржаўскія. Гэта раён, аказваецца, называецца Біржа. Ага. Вось. І ёсць некалькі легендаў, звязаных з гэтым раёнам, чаму Біржа, і ніхто насамрэч, ну, напэўна, зараз ужо не скажа менавіта чаму. Таму што першае, гэта тое, што ў гэтым раёне, дарэчы, на вуліцы Мініна, ён знаходзіцца камбінат сілікатных вырабаў. А раней гэта быў вельмі стары мінскі завод, першы завод, такі вельмі цагляны, ён не першы мінскі, як бы менавіта, таму што ён называўся першы цагляны. Першы цагляны называўся, але ён быў адметны тым, таму што аказваецца, весь гэты раён і Грушаўка, і Тучынка, і там былі цагляныя такія некія заводы, але былі яны маленькія, і працавала там не 10 чалавек, як звычайна ў тыя часы на вось гэтых больш кустарных прадпрыемствах, а 150 чалавек. Гэта які гады? Гэта было канец 19-га стагоддзя, пачатак 20-га стагоддзя. І тады вось гэта вуліца Мініна, яна называлася Дабрамыслінскі завулак. Бо я вельмі доўга шукала, як да Мініна, но яна ж павінна была неяк называцца. І вось толькі дзякуючы гэтаму заводу, таму што узгадувалася ў некіх мінскіх мапах ягоны адрас, я вось знайшла. І ў часы сталінізма, скажам, была барацьба супраць касмапалітызму, і вельмі шмат назваў атрымалі вуліцы, атрымалі назву розных расійскіх дзеячаў культуры, гісторыі, і вось яна стала ў 1962, па-моему, годзе вуліцы Мініна. Толькі ў 62-м? Так, а вуліца Пажарскага, як гэта не дзіўна, знаходзіцца каля вуліцы Ангарскай. І хаця б лагічна было, щоб яны дзесьці былі разам, ну яны ўсё ж такі атрымаліся не вельмі разам. І, дарэчы, вось воданапорная башня, якая, можа быць, вы ведаеце, на Автодорожскай стаіць. Так там, сама, дзе таксапарк. Там. Так. Яна таксама пабудавана з гэтай старой цэглы, якую выпускалі мінскі цагляныя заводы. Але то, што тут было урочышча гліны, я таксама не ведала, што яно ішло аж да Медзвежына. Ого. Я не ведаў таксама. Ну, вот яно вельмі цікава ўсё. Тое, што я таксама не ведала, чым вуліца Мініна яшчэ вядомая, вось гэтай біржай, там ДК. Тобто у часы 60-70-х гады мінулага стагоддзя гэта было вельмі такі актыўны, можа быць, вы нават чулі пра гэта, я не ведаю, можа быць, цётка распавідала. ДК? ДК быў танцпол вельмі круты, мінскі танцпол, які называўся менавіта біржай тагачаснай моладзі. Mm-hmm. І кажуць, што музыкі называлі біржай менавіта сам танцпол. Mm-hmm. А вакол біржы ішла фарцоўка, гандаль. І гэта ўжо, ну, как бы гандляры называлі біржай вось гэта месца. Ну, фантастыка. Можа, адсюль біржа? Можа быць, біржа адсюль. Ну, я ведаю, што ў гэтым, дарэчы, ДК паказвалі такія класныя фільмы, якія паўсюль не паказвалі. Напрыклад, я там глядзеў малы, напрыклад, «Фантамаса». Я там глядзеў «Вялікі шпацыр» з Луі де Фюнесам таксама. І я там глядзеў, мне зацягнулі бацькі на Андрэя Рублёва. Нічога сабе. Ну, мне спадабалася. І чым яшчэ вуліца гэтая Мініна, яна вельмі цікавая, гэта тым, што побач з гэтым ДК знаходзіцца Варфоламеевская могілкі, Варфоламеевская. І пра гэта я знайшла толькі ў аднаго мінскага гісторыка Івана Сацукевіча, ён давал інтэрв'ю Тутбаю, і там было якраз пра гэтае месца, яно цалкам забытае. І апынулася, што гэтыя могілкі там хавалі бежанцаў, якія з заходняй Беларусі цягнікамі ехалі на ўсход, і фактычна тады ж быў даны загад, щоб, ну, Брэст быў цалкам спалены, і людзей выганялі з хаты, яны ў чым былі, вельмі часта без рэчаў, і вельмі шмат людзей памірала па дарозе, і іх хавалі вось тут. І гэта ёсць такім помнікам менавіта бежанцам Першай сусветнай вайны, і варта, можа быць, гэта таксама адзначыць нейкім чынам, паставіць нейкі памятны там знак. Там нічога, бо большасць людзей, якіх хавалі, не былі безымянныя. Плюс тут яшчэ хавалі людзей, якія паміралі, відаць, у чыгуначнай таксама бальніцы. Ну, вось. Біржа, могілкі. Варфоламеевскі, так. Дзякуй. На сёння ўсё, дарагія сябраўкі і сябры. Спадзяюся, мы не раз яшчэ сустрэнемся на вуліцах нашых гарадоў і мястэчак і пагаворым пра іхнія назвы. Пакуль!